Ідзе запис? Вітаем усіх і віншуем са святамі. Сёння мы падвядзем вынікі 2020 года ў культуры. І яны будуць выключна пазітыўныя і светлыя. Як гэты ролик, які вы толькі што ўбачылі. Ну погнали писать! А? Переписать, наверное, раз... Слухай, это твой текст, по-моему, Да, был. башкой не мотай. Да, это твой текст. Ну, давайте спочатку пишем уже. Мне делать там? Так, что-нибудь такое. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вітаем усіх і віншуем са святамі. Сёння мы падвядзем вынікі 2020 года ў культуры. І яны будуць выключна пазітыўныя і светлыя, як гэты ролик, які вы толькі што ўбачылі. Ён створаны пры ўдзеле нашага фонда культурнай салідарнасці і ў ім зняліся людзі, які даюць надзею ды пазітыў. Яны пацярпелі за выказванне сваёй пазіцыі, але не скарыліся і працягваюць рабіць сваю справу і сваімі дзеяннямі набліжаць перамогу. Складаныя і дэпрэсіўныя часы нарадзілі шмат крэатыўных праектаў. І нягледзячы на ўвесь трэш, які адбываўся сёлета, беларусы паказалі, як яны ўмеюць жартаваць. Такім чынам, галоўнае культурнае адкрыццё 2020 па нашай версіі – сатырычныя праекты. Але пачалося ўсё гэта яшчэ да пратэстаў, калі да нас прыйшоў ковід. Рэакцыя на яго кіраўніцтва краіны спарадзіла вялікую колькасць мемаў і жартаў, у тым ліку музычных. Паглядзім зараз бадай, што самы яскравы музычны ролик на гэтую тэму ў выкананні гурта Absent. Водкой надо не только руки мыть, но, наверное, и в день 40-50 грамм. Трактор вылечит всех, поле всех лечит. Миру конец, мрут люди как мухи, а у нас заебись, все живее Беларусь. Батька сказал, нужно просто мыть руки, мылю и молюсь, мылю и молюсь, мылю и молюсь. Натощак принимать надо. Трактор Беларусь, трактор Беларусь, трактор Беларусь,
Мылю і малюсь, мылю і малюсь. У номінацыі творчы дуэт года мы вызначаем пераможцамі праект «Арыстакратычная бледнасць». Па-ба-ба-бам. Дзяўчыны добра вядомы ўсім па сваім звароце да сваіх прыхільнікаў. Прывітанне, жэўжыкі! Дзяўчыны пішуць сапраўды злабадзённыя прыпеўкі па матывах апошніх падзеяў. Робяць гэта тонка і іранічна. Мы, дарэчы, зладзілі онлайн-свіданку з арыстакратычнай бледнасцю на нашым YouTube-канале. Прапаную паслухаць фрагмент з яе. Да не надо ж, а надто краски згушчаны, что все у нас запущено. Нехай завидуе ЕС, у нас запущено АЭС. А у вас там что? А у вас, походу, все запущено. Да. Разберитесь со своими проблемами. Спочатку разберитесь со своими проблемами, а потом уже и на наши. И с нашими разберитесь. Ну? Загорелась лампа ярко, тралик весело гуднув. Ёсть электрокофеварка, буде электричный стул. Куда вы использовали электрический стол? Ну як куди? Туди. Со своим автомобилем зарыдая друг наш Илон. Не додумався простак зробить электроавтозак. Кстати, кто-то в дверь стучится. Не. Показалось, пробачьте. Купите, коли ласка, нам таблеток для Олеськи. И для Ольки тоже парочку. Как мы успокоились трошки. Ну что, может, про бизнесмена споем? Про круглый стол, может? Не бизнесмена, а про Мила. У тебя ж столько ухажеров, Ну, Олеся. слухай, я уже заблытлась. Это бизнесмены, Айтишники. медики, хотя рабочие. Ну, айтишники не, у меня нема таких. Ну, якби и музыка у пару есть. Тенора. Девка на расхват. Ой, не могу. Знаете, у меня была одна большая любовь в жизни. Баритоны. Ведаем, а у меня одна большая любовь. Теноры. Ры-ры-ры, тинары. Ну, всё. Ра-ра-ра, баритона. Ну что? Дали в руки гэблик. Мэблю. Ну что? Я Ну... забыла, як починаю. Ай, ну, почекайте, мы нечто тут, ну, реально запутались. У миллионка кое-что легло. У миллионка бизнес лег. Стал збирать он меблі. Заказали круглый стол. Дали в руки гэблик. Як собрал он круглый стол, то и не очень-то зашел. Причина, вероятно, Что вышел стол квадратный. вот сядзіць он за столом, почухивая плешку. Не играют шахматы, коли гуляют спешки. Ни одна фигура значимая туда не пришла, тоже мне король Артур, хранитель круглого стола. Ну, не вообще получается. Чего ты так категорично относишься к этому? Може, А, ось, гляді, питання. А чому от, яку ми музику з тобою слухаємо? Ну, ведаєте, я по класиці більш. Я обожаю і Чайковського, там, і Бетховена. А вось тут стоп. Якраз варта сказаць пра станоўчую тэндэнцыю гэтага года. Акадэмічная, класічная, харавая музыка стала цікавай большай колькасці беларусаў. Дзякуючы Маргарыце Ляўчук, Іллі Сільчукову вольнаму хору, і мужчынскаму хору «Унія». беларусы настолькі шырокія душою, што акрамя сваіх гімнаў сталі нават спяваць гімны суседзяў. Это дзякуючы твайму праекту. Так, сапраўды, дзякуй. У 2020 годзе, дзякуючы Паўлу Гонцу, адбыўся рэнесанс хора «Унія». З'явіўся унікальны вольны хор, альбо, як іншыя яго называюць, лятучы хор, маючы некалькі складаў. Яны спяваюць дзе толькі магчыма і дзе немагчыма. Просто ў метро, сярод плошчы, ў гандлёвым цэнтры вельмі шмат відэо можна знайсці ў інтэрнэце. А я таксама са сваім сябрам Александром Масловым мы стварылі праект Singing Belarusians. Запісалі 5 патрыятычных песен нашых сяброўскіх краін-суседзяў і знялі адпаведныя відэакліпы. У новым годзе будуць новыя песні, бо такім чынам праз музыку мы, годныя беларусы, выказваем сваю павагу іншым народам і краінам і дзякуем ім за падтрымку ў нашай барацьбе за свабоду. Зараз якраз паглядзім адну з песен з гэтага праекту. Это латышская песня ў выкананні нашага хору, аўтарства Let's Saulite, аўтарская апрацоўка. Яе паглядзелі вельмі шмат людзей, яна атрымала велізарную колькасць пазітыўных каментароў і спадзяюся, вы дапішыце каментары, знойдзеце гэта відэа і паставіце лайк.
Вернемся да галоўных трендаў беларускага гумару. Безумоўна, тут у лідарах шчучыншчына, плён хваравітай фантазіі саманазванай зоркі беларускай эстрады Алены Жалудок. Гэтая сістэма на самой справе здольная нарадзіць такі трэш. Старажылы памятаюць блізкі па эстэтыцы нумар «Я из деревні», які частка публікі прыняла за чыстую манету. Перамогу ў намінацыі «Галоўны прыкол году» атрымлівае Алена Вайцэхоўская-Зуй, аўтарка неўміручага хіта пра шчучыншчыну. Ну а калі трэба больш падобных прыколаў, уключайце БТ. Там іх будзе вельмі шмат. Як рушники, і танчать дзеўкі ў карагодзе, з-пад мазалістае рукі ячмень расце і жыта родзіць, гудуць лясы, палі гудзяць, невычарпальнае багацце, ну проста рай, не даць, не ўзяць, і як завецца гэта шчасце. Шчучыншчына, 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 шчучыншчына. Шчучыншчына. Не трэба мне краёў другіх, тут жыць найлепшая награда. Назвы вёсак Лашчаслык, Гурнофіль, Жалудок і ляды, ляды, ляды. Шчучыншчына, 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 шчучыншчына,
Перамогу ў намінацыі «Серыял года» мы аддаем беларускаму коміку Андрэю Скараходу, рэзідэнту расійскага Comedy Club, які прыдумаў вобраз Грыгорыя Александровича Шоўшэнка. Да. І быў хіба першым з беларусаў, які зрабілі сабе кар'еру ў Расіі, які адрэагаваў на падзеі ў Беларусі. І не проста пастом, ён зняў 4-серыйны фільм пра пабеды Шоўшэнка. Паглядзім фрагмент з яго, а калі яшчэ не глядзелі, шукайце спасылку ў апісанні да гэтага відэа. Только трэба не забыть это ставить. Да. Победы Шоўшэнка. Здравствуйте, меня зовут Рыгор Александрович Шоўшэнк, и я являюсь директором одного уникального предприятия. И сегодня я отчитаюсь о проделанной за 25 лет работе. Пойдемте, let's go. Перед вами Белоблагропромстройснаб, рыб, краб, рэп, трэп, мяс, краб, снэп, руп, стыц, муц, лац, круац, трест, обл, тех, вац, праксматыц, курац, лац, пац, тац, муц, кадырат, прац, кадыр, рам, фартатациц, лурпак, тац, матыдыц, куц, бананотехкомбинат. Основной источник нанотехнологий в нашей стране. Ну что ж, пойдемте познакомимся поближе. Трехступенчатая система защиты, чтобы не лазили хиппи всякие. Иранская разведка интересуется этим объектом просто. Одну секундочку. Пойдемте. Вы не представляете, в каком состоянии это предприятие попало в наши руки. Повсюду были выбиты окна, везде мусор, дохлые крысы, мыши, презервативы и прочая наркота. Но сегодня можно с гордостью заявить, что предприятие восстановлено. Предприятие не тратит на электроэнергию ни копейки, потому что самое лучшее освещение солнечное. Полдня освещает одну сторону, полдня другую. Эту технологию мы подсмотрели на детской кирпичной фабрике в Пакистане. Осторожно, не уступите в нанотехнологии. Очень тяжело отмываются, потому что очень маленькие. Придется спичкой выколупывать. Раньше на этом заводе производили черенки для лопат, но потом мы его перепилили. Филипп Киркоров. В цеху кипит работа, а раньше тут конь не валялся. Это, кстати, сборочный цех самолетов-невидимок. О, осторожно, двигатель повезли. Пойдемте дальше. Филимгранный. На предприятии все автоматизировано. Управляет всем искусственный интеллект. Во, видите, даже провода торчат. Какой еще искусственный интеллект? Мой! Умник, блядь. Фамилия. Перефролиль. Фуроцилин. Перепелиный. Фулиперекелилий. Фип-тип. Помните, президент Медведев говорил, что никто никогда не вернется в 2007 год. А мы смогли. О! Вот что значит вызов. Але не адзін скараход выказаўся. Праявілі сябе і іншыя вядомыя беларусы, якія працуюць у Расіі, якія раней пазбягалі палітычных тэмаў. Камісаренка, Усовіч, Би-2, Аёва, Рыта Дакота. Нават мой маўклівы з гэтай нагоды палітычны аднакурснік Дзіма Шэплев нават выказаўся. І Анжеліка Гурбаш, вот, што мяне асабліва здзівіла, яна заўжды ўспрымалася як такая прадзяржаўная артыстка, і наогул яна паламала ў гэтым годзе стэрэатыпы, калі выйшла на пратэсты да будынку беларускай амбасады ў Маскве. Перамогу ў намінацыі «Дзвіж года» мы аддаем беларусам з розных куткоў свету, якія гучна заявілі пра сябе. Яны самаарганізаваліся і няспынна праводзілі свае акцыі і ў Маскве, і на Філіпінах, і ў Аўстрыі, і ў ЗША. І ў Аўстраліі. І ў Аўстраліі.
І, напрыклад, у Санкт-Петербургу дагэтуль яны працягваюць выходзіць. Іх затрымліваюць, як і ў Беларусі, але яны працягваюць выходзіць, каб падтрымаць астатніх беларусаў. Вялікі рэспект усім беларусам, якія выходзяць паўсюль. Свабодная Беларусь – гэта, ў прынцыпе, напэўна, ідэя, якая і аб'яднала нас усіх па ўсім свеце. Кожнаму, магчыма, паасобку магло падавацца, што нас мала, але мы ўбачылі сёлета, што з гэтых кропляў склаўся акіян. Выдатнай ілюстрацыяй да гэтай думкі будзе песні Ані Шаркуновай, яшчэ адной артысткі, якая зламала стэрэатыпы сёлета. Друзей настоящих мало, мало, но есть. Одних уже с нами нет, а другие не здесь. И соль на щеках вокзала, и снова каблук сломала, и песен хороших мало, мало, но есть. Солнечных дней так мало, мало, но есть. Выгляни, ты пропала, надо успеть. И серое небо достало, и сердце болеть устало, и песен хороших так мало, мало, но есть. Нас на земле только чертова дюжина. Кто снова не выспался и вечно простужен. Кто ничего не просит у Бога, а просто идет своею дорогой. Таких, как мы, не берут в космонавты. Но мы каждый раз улетаем на завтра. Каждый к своей звезде. Нас мало, но есть. Такие, как мы, давно в красной книге. Мы даже играли за высшие лиги. Смеемся, когда надо плакать. Нас мало, но есть. Кто ничего не смыслит в политике, кто до этого лета был просто зрителем. Нас мало, но есть. Мы динозавры, мы древние ящеры. И пока не сыграли в ящик, мы все еще кое-что можем. Нас мало, но есть. Кто каждое утро встает пораньше, делает кофе, варит кашу, кормит детей, кормит мужа. Нету времени даже песню послушать. Нас мало, но есть. Троллейбус и шьет одежду. В детской коляске спит безмятежно. Кто управляет башенным краном. Кто не врет никогда с телеэкрана. Кто лечит людей. Кто рисует картины. Или на кассе сидит в магазине. Нас мало, но есть. Кто пишет песни, кто ведет блоги. Будуем домы, мосты и дороги. Сержант МЧС и наш участковый. Учитель физики средней школы. Хипстер-студент в майке Нирвана. И официантка из ресторана. Нас мало, но есть. Нас миллионы, мы все уникальны. В метро, на работе, на кухне и в спальне. Летаем во сне, мечтаем и верим, что мы однажды что-то изменим. Что-то построим, отменим границы, что-то оставим, чем будем гордиться. Пусть шансов на
сказала, что песен хороших мало. Да, песен хороших мало, мало, но есть. Во, якраз убачыў сябе пры канцы гэтага кліпа. Чарговы раз, да. Там ты ёсць? Ёсць. А, класна. Ты праглядзеў проста гэта. Выбачай. Працягваем узнагароджваць у нашых намінацыях адмысловых. У намінацыі «Галоўнае культурнае дасягненне года» мы хочам адзначыць вулічных музыкаў і ўсіх тых, хто выступаў у раёнах са сваімі і чужымі творамі, лекцыямі, вершамі і песнямі. У гэтым годзе Беларусі адмянілі Мінкульт і ідэолагаў. Раней, каб правесці канцэрт, трэба было падаваць заяву з праграмай, тэкстамі ў выканкам. Улада сама прызначала, дзе і што, каму можна граць. Вулічныя музыкі маглі граць толькі ў дакладна вызначаных кропках. І на дакладных там пераходах метро і гэтак далей. Сёлета культура выйшла ў свабодны палёт, яе ніхто не кантралюе. Яна развіваецца сама. Сотні выступаў у дварах, гэта проста неймаверная з'ява. І натуральна, што гэта цуд самаарганізацыя. Таксама вельмі добра, што калі музыканты ладзяць онлайн-канцэрты, онлайн-стрымы, гэта таксама не трэба ні з кім узгадняць. Дарэчы, наш фонд быў створаны акурат на хвалі вось гэтай вулічнай актыўнасці, каб падтрымаць вольную культуру Беларусі. Ідэйна, арганізацыйна і інфармацыйна. І трошкі фінансава. Мінкульт, бай-бай, культура наша. Рэальна, сёлета мы прачнуліся іншымі. Здавалася зусім адны, здавалася, вучылі зноўку словы маёй прастуджанай вясны. Змяняю колеры і шэптам толькі вочы акутаў дым. Спім і не бачым сны, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым, мы прачнемся іншымі. На глыбіні. Здавалася, лічылі дні, засталіся ловіць халодны подых маёй разгубленай вясны. Змяняю колеры і шэптам толькі вочы акутаў дым. Спім і не бачым сны, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым, мы прачнемся іншымі. На глыбіні.
мы прачнемся іншими. Где мой апошний дом станет таким чужим, мы прачнемся іншими. В очі окутав дим, спим и не бачим сны, мы прачнемся іншими. На глибині, где мой апошний дом станет таким чужим, мы прачнемся іншими. На глибині. — 2020 засведчыў, што крэатыўнасць беларусаў не ведае межаў. Беларусы нацыя творцаў, ім проста не трэба было замінаць, тады яны раскрываюцца. Гэтаму ёсць доказам сотні песен пратэсту, перформансы на шэсцях і наогул пратэснае мастацтва. Асобная з'ява, сябры, канешне, гэта пратэсныя плакаты. Як ад такога гуру дызайну, як Уладзімір Цэслер, так і ад проста народнай творчасці. У номінацыі «Культурны інтэрнэт-праект года» мы вызначаем найлепшым сайт kultprotest.me, які сабраў і ўпарадкаваў велізарную калекцыю графічных працаў. І яшчэ адна з'ява гэтага года, ды зрэшты усяго стагоддзя. Купалаўскі тэатр, які сімвалізуе несмяротнасць, бессмяротнасць, я не ведаю, неўміручасць беларускай культуры. Купалаўцы – галоўныя культурныя героі года па нашай версіі. Колькі не спрабавалі знішчыць беларускую культуру, усё адно яна жыве. Купалаўскі тэатр, які прайшоў 100 год праз рэпрэсіі, вайну, цэнзуру, выстаяў і цяпер. І мы верым, што неўзабаве ён вернецца ў свой будынак. Я думаю, што ніхто не будзе са мной спрачацца, калі я назову галоўнай пазітыўнай персонай гэтага года ў беларускай культуры Маляваныча. Цягам усяго снежня на канале нашага фонда «Штовечар» ён чытаў казкі народаў свету. І мне вельмі радасна, што гэты наш праект знайшоў такі пазітыўны водгук. Надышоў снежань. Час чараўніцтваў, цудаў і ўсяго самага добрага. Як выдатна зараз сядзець і слухаць добрыя, дзіўныя казкі. Так што хутчэй знаходзьце самае ўтульнае месца ў хаце і слухайце уважліва. Маляваныч раскрыўся наноў. Ён прапанаваў лекі ад страху і дэпрэсіі. Вельмі своечасовы праект, які патрэбны як ніколі. А яшчэ да нас дайшла інфармацыя, што намесніца міністра культуры Ірына Дрыга кожны вечар таксама глядзіць Маляваныча на нашым YouTube-канале. Напэўна, так Ірына здымае стрэс ад паседжанняў канцэртаў харошак і аркестра Фіндерга у Купалаўскім. Да, магчыма, толькі яна ўжо, па-моему, не намесніца, але ўсё адно яна застаецца галоўным цэнзарам і галоўным гледачом, дарэчы, на гэтых канцэртах. Мы хочам перадаць Ірыне Дрыгі, я не ведаю імя па бацьку, вялікае прывітанне, сказаць, што ў наступным годзе мы абавязкова пастараемся ўключыць яе ў спіс санкцыяў з тым, каб яна ніколі не змагла выехаць са сваёй роднай Беларусі. Пры канцы хачу яшчэ назваць найлепшых у номінацыі «Зварот года». Гэтых зваротаў было запісана вельмі шмат, і кожны з іх па-свойму кранальны. Мы вырашылі вызначыць відэа, якое было запісанае выкладчыкамі універсітэта культуры, якія імкнуліся не даць у крыўды сваіх студэнтаў і калег. Зварот завецца «У мяне ёсць мара». Прапануем паглядзець фрагмент з яго. У меня есть мечта. Приходя в аудиторию, не слышать имена студентов, которых отчислили за неугодное мнение, а говорить с ними о свободе, честности, справедливости, законности, о том, что наполняет нашу жизнь смыслом и не является пустыми понятиями. У мяне ёсць мара. Універсітэт як асяродак свабоды і годнасці, дзе праўду кажуць шчыра і ў вочы, а не шэптам у калідорах, дзе ёсць месца дыскусіям і розным пазіцыям, і няма выразу. Ну вы же самі все понимаете.
Университет Украине, вольной от лжи, гвалту и принижения. У мяне ёсць мара, каб свабода была не проста абстрактным словам на старонках канстытуцыі ці падручнікаў, а стала галоўнай каштоўнасцю, асновай быцця не толькі для простых грамадзян, але і для ўлады. Нездарма наш знакаміты мысляр Леў Сапега казаў, што ў кожнай дзяржаве прыстойнаму чалавеку няма нічога даражэйшага за свабоду, і што толькі тую дзяржаву можна называць справядлівай і свабоднай, дзе пануюць законы, а не воля монарха ці урада. У меня есть мечта, чтобы высшие ценности человечества возобладали над абсолютным безумием нашей текущей реальности. У мяне ёсць мара жыць у краіне, грамадзяне якой будуць ясна ўсведамляць, што ў ёй разам з імі жыве Бог. У Беларусі Бог жыве. І найперш у гэтай краіне не будуць парушацца элементарныя правы і свабоды. Студэнтаў у ёй не будуць выключаць з універсітэтаў за іх палітычныя погляды, а выкладчыкаў за іх прыхільнасць да дэмакратыі. У 2020-м беларуская культура показала сябе ва ўсіх сферах. Галоўнае, што яна не падуладная. Яе немагчыма змусіць замаўчаць ці прымусіць абслугоўваць. Культура – гэта моцны механізм, які адгукаецца на змены грамадства, адлюстроўвае іх і падштурхоўвае да дзеянняў. Сёлета беларусы праявілі сябе і паказалі, што яны сапраўдная нацыя, якую немагчыма знішчыць, зламаць ці нахінуць. І гэта галоўны вынік 2020 года. Мы абавязкова пераможам. Няхай здзейсніцца тое, пра што мараць усе беларусы. Жыве Беларусь! Красивая погодка, легкий падает снежок, на обочине лежит очень синий мужичок. Собрались вокруг зеваки, старики и молодежь, обсуждают дружно все, на кого же он похож. Да ладно! Синенькие пальцы покрывает иней, синенькие губы и весь тоже синий. Радуются дети, мама с папой пляшет, больше синий рот ничего не скажет. Припорошена фуражка, и сквозь снег видны погоны. Очень круглая мордашка, значит точно не бездомный. А мороз-то все сильней, и по полю ветер свищет. Вот неделя и прошла, а его никто не ищет. Тебе все равно они не нужны. Синенькие пальцы покрывает иней, синенькие губы и весь тоже синий. Радуются дети, мама с папой пляшет, больше синий рот ничего не скажет. Очень в сторонке в один из морозных дней обнаружили девчата бабу с кучей бюллетней. Посинел ее язык,
посинела ее кожа. Все вот думают теперь, на кого же она похожа. Синенькие пальцы покрывают